Тёмочка, фух, не атрымліваецца. О, добрый вечер, сябры. Привітання, дзяўчынкі і хлопчыкі, я тут. О, бачыце, Тёма за нечым полез, куды не трэба, і засеў. Ой, Топа, ну хопіш балбатаць, паспрабуй яшчэ раз. Ой, ды колькі ўжо спрабавалі. Ты мне сябар ці не? Ну, вядома, Ну сябар. тады цягні. Ой, ну добра. Тягнем, потягнем. Тянет, Тёмочка, не з месца. Тёма, а можа нічога, можа прызвычаішся. Табе і так добра будзе. Чаго? Сам паспрабуй, тады кажы. Я? Ну ўжо не. Дзякуй, я на цябе нагледзеўся. Слухай, а дзе наша няня Палінка? Не ведаю. Ну давай тады яе паклічам. Ну давай, 3, 4. Няня Палінка! Няма. Крычы грамчэй. Няня Палінка! А, не чуе аніяк. Яшчэ раз. Няня Палінка! Ой-ой-ой, де тут, я тут. Чого ви так кричите? Привітання. Привітання, що у вас здарилося? Ти во що? Ой, Тьомочка, давай я тобі допомогу зараз. Ось, ага, раз, два, ось. Привітання, Тьома. Ой, як добре у вас тут. Там темний нявтульда. Дякую, няня Паліночка. Калі ласка, як ти туди трапив? Ну, просто цікаво стало, що внутри ваші зажирнули. Скажи яшчэ адным вочкам, на што з галавой полез? Сам не ведаю. І самое крыўднае, там нічога не аказалася. Ніколі больш так не буду. Добре, що Топа був побач, і я інакш так і спать поклався б. Ой, не, хопіть з мяне. Ну, калі Тёму выцягнули, чым будзем займацца цяпер? Ёсць одна ідэя. Я правяду з вами лікбез на тему, як правільна сябе паводзіць дома, калі ты застаешся адзін. О, мы якраз адны былі, калі ўсё здарылася. Вельмі своечасовая тэма. Тады слухайце уважліва. Прачытаю вам бяспечны рэп. О, рэп? Як застанешся адзін, хоць на некалькі хвілін, пра бяспеку не забудь і уважлівым будь. Йоу! Клас! У кватэры месцы ёсць, куды нельга сунуць нос. Ну, якія? Электрычныя розеткі. Йоу! А ці там вогнішчы з газеткі? Йоу! Ты сябе паберажы, на канапе паляжы, лепей кніжку пачытай, ум ды розум назбірай. Йоу! А пры мяне ёсць? Ёсць! Лепей нікуды не лезьці, каб нідзе не засесці. Йоу! Я придумал! Давядзецца пачакаць, пакуль прыйдуць ратаваць. Яу! Выдатна, Топа! Ну, дакладна пры мяне. А што наконт таго, каб паплаваць у ванне, калі ты адзін? Во, придумаў! Я ў сябры не слухаць Топа, бо нядоўга да потопу, а суседзі прыбягуць, на арэхі ўсім дадуць. Йоу! Ага, і потым ад бацькоў дастанецца, о, мала не падасца. Лепей тады абысціся без ванны. Правильно, лепей дачакацца дарослых. А калі ты адзін, а нехта прыйшоў? Слушная тэма. Зараз. Раптам дзыньканне званочка, зазірні ў дзвярное вочка. Калі сябр твой, вітай. Смела дзверы адчыняй. Йоу! А калі не? Зноўку дзыньканне званочка. Ага. Зноў зірні ў дзвярное вочка. Незнаёмы, так і знай. Ні завошта не пускай. Йоу! Мы так і робім. Заўсёды? Малайцы! А як вам такое? Ад суседзяў дым і жар. Мусіць, там у іх пажар. Што тады рабіць, кажыце? І куды вы пабяжыце, га? Ну, трэба падумаць. О, і мне. На падумаць часу няма. Агонь жа. Чытайце хутчэй. Паратунак выклікаць і на вуліцы чакаць. Правильно! Суседзям дапамагчы? Деткам гэтага рабіць нельга. Можна патэлефанаваць ратавальнікам. Па якіх нумарах? 112. Ці 101? Выдатна. І хуценька бегчы на вуліцу. Там бяспечна. Запомнілі. Ну як вам бяспечны рэп спадабаўся? Просто клас! Йоу! Няня Палінка, просто агонь у цябе рэп атрымаўся. Дзякуй за такі вясёлы урок бяспекі.
Калі ласка, ну, сябры мае, якія высновы вы зрабілі? Ну, галоўнае, нікуды не лезці. Нічога небяспечнага не чапаць І не адчыняць дзверы незнаёмым. ці малазнаёмым. 10 ў дзённік, малайцы! Але ў нас пакуль няма дзённіка. Тады проста вы самыя вялікія малайцы! Эх, тое нельга, сёе нельга. А чым жа тады можна займацца, калі адзін? Ну, табе ж сказалі, пачытаць што-небудзь. Так. Гэта я памятаю. А калі начытаўся, што яшчэ? О, я ведаю, яшчэ можна пагуляць у настольныя гульні ці мульцік паглядзець. А вось гэта падыходзіць. 1-2 не болей, каб вочкі не сапсаваць. А можна зараз, ну хоць адзін. А чаму бы не? Глядзім! Ну як, усё запомнілі? Усё. Выдатна. Прызначаю вас памочнікамі выратавальнікаў. Ура! Слухай мою каманду. З гледачамі шчыра развітацца, Добрай ночы, сябры. а потым хуценька мыць тварыкі, чысціць зубкі і класціся спаць крокам руш. Адзь-два. Да пабачэння, сябры мае, прыгожых і бяспечных вам сноў. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.